Доброго ранку. Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку! Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. І зараз самы час пазнаёміць усіх з адной вельмі цікавай асобай. Можа, до нас прийдуть гості? Ой, тоді треба подрихтуватися. У гості аднойчы схадзілі мы з Касей, а зараз хочам і вам прадставіць нашу новую знаёмую. Заінтригували. Сядайце зручней, мы пачынаем! Калі ласка, знаёмцеся, Чапля-Бугай. Заўважыць яе ў высокім трашнягу нялёгка. Гэта Чапля майстар маскіроўкі. Яна быццам заўсёды гуляе, у мора хвалюецца. Мора хвалюецца раз, мора хвалюецца два, мора хвалюецца тры, марская фігура на месте самры. І Бугай адразу замірае, нават калі побач не мора, а балота. Бугай імгненна выцягвае наперад шыю, пры гэтым дзюбу ставіць вертыкальна і не рухаецца. Здаля не адразу зразумееш, што побач птушка. Здаецца, што ў вадзе тырчыць сухое дрэва ці палка. Падняцца ў паветра птушка можа толькі тады, калі зразумела, што яе рассакрэцілі. Але такое бывае ў рэдкіх выпадках. Гэтая Чапля не толькі любіць гуляць, у мора хвалюецца, але і любіць жартаваць. Спытайцеся, якім чынам яна гэта робіць. Яна любіць папужаць усіх вакол сваім рыкам. Так, не здзіўляйцеся. Невялікая птушка ўмее рыкаць быццам бык. У гняздзе маму чакаюць дзеткі-птушаняты. Прычоскі ў іх вельмі калматыя. Яны яшчэ толькі рыхтуюцца адправіцца ўпершыню да цырульніка. Цяпер малыя больш нагадваюць пухнаты шарык. Нават не верыцца, што хутка яны падрастуць і пачнуць вучыцца птушынай маскіроўцы. А пакуль што самы час праверыць свае дзюбкі на трываласць. Так і хочацца сказаць, што ў іх ражуцца зубкі. Але, хутчэй за ўсё, у маленькіх Чапель-Бугаю чэшуцца дзюбкі. Надышоў час абеду. Малыя дружна разяваюць свае радкі, а мама толькі паспявае частаваць іх. Апалонікі, іх любімы пачастунак. Смачна есці, птушачкі. Да пабачэння! Дякую, цудоўнае знаёмства атрымалася. А нам з Лесікам было вельмі прыемна расказаць пра сваю сяброўку усім. А цяпер, можа, трошкі адпачнём і паглядзім мультфільм. Ой, дазвольце мне выбраць мультфільм. Дазволім, толькі выберы які-небудзь вельмі цікавы. Добра, дамовіліся. Глядзім, сябры. Добра, я таксама дазваляю. Хлопчыкі, як вы лічыце, вобраз якога казачнага персанажа мне падышоў бы? Я ўпэўнены, што ўсіх казачных прынцэс пісалі з цябе. Дзякуй! Мне вельмі прыемна. Прынцэсы ў казках такія прыгожыя. А з народных казак які вобраз мне падыходзіць? З народных казак усе ліскі быццам твае сястрычкі. А я б хацела лоўка ўзлазіць на дрэва, скакаць з галінкі на галінку. Кася, ты нешта блытаеш. Лоўка скачуць па дрэвах вавёркі, а не лісы. Нічога я не блытаю. А вам рай лепш вывучыць прадстаўнікоў сямейства лісак. Кася, няўжо мы штосьці не ведаем пра пухнатых хітрух? Я ўпэўнена, што вы нічога не ведаеце. Але я з задавальненнем пазнаёмлю вас з шэрай лісой. Гэта тая ліса, якая была рыжая, а потым змяніла шубку на шэрую? Не-не-не, шэрая ліса заўсёды шэрая. Колер шубкі яна не мяняе, таму што жыве ў даволі цёплым клімаце. Часцей за ўсё яе можна сустрэць на амерыканскім кантыненце. І шэрая ліса ўмее скакаць па дрэвах? Здзівіліся? Магу дадаць яшчэ цікавай інфармацыі. Пачну з памераў. Шэрая ліса ў 1,5 разы меншая за нашу добра знаёмую рыжую лісічку.
А шубка у яе такая ж пухнатая, правильно? Як і ва ўсіх прадстаўнікоў сямейства, пухнатая шубка і выразны хвост. Гэта асаблівасць, за якой пазнаюць лісічак. Толькі ў шэрай лісы ёсць унікальныя кіпцюры, якія яна ўмее уцягваць як кошка. Здаецца, лісы не кошкі, а сваякі ваўкоў. Правильно, але кіпцюры ў іх нагадваюць каціны. А ты яшчэ гаварыла, што шэрыя лісы добра ўмеюць скакаць па дрэвах. Менавіта так. Да і ласуюцца яны больш расліннай ежы. Зрэдку могуць пачаставацца мышкамі ці яйкамі птушак. Быццам і сваякі лісы, але так многа адрозненняў маюць. А яшчэ шэрыя лісіцы любяць рабіць скарбы. Гэта як? Хаваюць нейкія каштоўнасці ў зямлю і нікому пра гэта не гавораць? Не каштоўнасці, а прысмакі. Значыць, у іх атрымліваюцца смачныя скарбы. Шэрыя лісы не заўсёды адразу могуць з'есці сваю здабычу. Таму складаюць тое, што засталося на потым. І атрымліваюцца ліскіны скарбы. О, а яшчэ шэрыя лісіцы прыклад моцнай сям'і, дзе ўсе адзін аднаму дапамагаюць і клапоцяцца адно аб адным. Сапраўды, Кася, ты нас здзівіла інфармацыю пра шэрую лісу. Спадзяюся, што вам спадабалася. І бяром прыклад з шэрай лісіцы і клапоцімся пра нашых паважаных тэлегледачоў. І запрашаем усіх на цікавы ранішні мультфільм. Мне вельмі цікава, чаму моры і акіяны салёныя, а не салодкія. А моры з салодкай вадой ёсць. Гэта не казка? Не, навуковы факт. Чаму мне раней пра гэта ніхто не сказаў? Хачу плаваць у салодкім моры, ці ў возеры, ці хаця б адной лапкай дакрануцца да салодкага акіяна. Алексей, а у цябе такое ж жаданне? Ніколі не чуў пра салодкае мора, але калі ты, Лесік, гаворыш, што яно ёсць, то хачу даведацца, дзе знаходзіцца такі цуд прыроды. Калі ўсе гатовыя здзіўляцца, ляцім! Отправляемся на островы у Тихим океане. Уявите, что вы сидите на березе, захапляетесь океанскими хвалями, пырски воды трапляют на ваш тварик, и вы отчуваете, что вода солодкая. Ты зараз казку нам рассказываешь, Лесик? Калі гэта казка, то гучыць яна вельмі прыгожа. Вядома, ёсць чароўныя гісторыі, звязаныя з дзіўнай асаблівасцю марской вады. Верыце ў іх ці не, вырашайце самі. А я магу падзяліцца навуковай тэорыяй узнікнення салодкай вады ў салёным моры. Слухаем цябе уважліва, наш разумнік Лесик! Уявіце сабе, што вада ў моры ўвесь час папаўняецца прэснай вадой рэк ці артезіянскіх крыніц, якія залягаюць глыбока пад зямлёй. І ўся прэсная вада выходзіць на паверхню праз расшчыліны пячоры. Атрымліваецца нейкі марскі суп. Салёная вада перамешваецца з несалёнай. І ў гэты момант адбываецца фантастыка. Тая вода, што трапіла ў мора і была прэсная. Прэсная без аніякага смаку. Дзякуй, Алексей, за ўдакладненне. Дык вось, прэсная вода паступова набывае салодкі смак. І толькі одно мора на планете такое солодкое? Оказывается, что не одно. Будете здзіўляцца зноў, калі я вам скажу, што і Каспійскае мора лічыцца салодкім, і некаторыя часткі Балтыйскага і азёры. Можа, і рыба, якую ловяць у салодкіх морах, таксама салодкая? А вось такога не назіраецца, але салодкія водарасці сустрэць можна. Гэтыя водарасці, напэўна, прысмак для жыхароў мораў і акіянаў. Салодкія водарасці утвараюць сапраўдныя марскія лугі. Навукоўцы высветлілі, што расліны такіх лугоў выдзяляюць вельмі шмат сахарозы. Менавіта той, што мы дадаём у чай ці каву. Дзеці любяць каштавацца цукеркамі ці шакаладкамі, а марскія жыхары салодкімі водарасцямі з марскіх лугоў. А што? Карысна і смачна. А зараз я прапаную трошкі адпачыць і паглядзець карысны мультфільм. А падчас прагляду можна перакусіць чым-небудзь салодкім. Ой, давайте глядзець і перакусваць.
Надышоў час развітвацца. Цудоўнага ўсім дня! І давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Мы сустракаемся, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Не проспите! Ой.